Гэта Наталья Лапина, аўтар запатэнтаванай методыкі на падставе яе вопыта оперпаўнаважанага аддзела па расследаванні забойстваў Санкт-Петербурга. Зараз яна асноўны эксперт, якая вучыць ствараць захапляльныя квесты як жывое кіно. Да, я действительно раскрыла более 100 особо опасных преступлений. Зараз Наталья вучыцца на рэжысуры свята ў Беларускім універсітэце культуры і мастацтваў, каб пашырыць рэжысёрскія прыёмы для сваіх квеставых праектаў. Режиссерские приемы дают моим квестам больше глубины жизни. У Мінску яна нават стварае квест па кнізе беларускай пісьменніцы «Агент прывіда» пра акцёрку Стэфанію Станюту, каб паглыбіцца ў беларускую культуру. Беларуская мова ўразіла Наталью сваёй дзіўнай, трохі містычнай мелодыяй, якую яна лічыць часткай сваёй культурнай спадчыны. Я люблю делать акценты в квесте, подчеркивающие ее культурные особенности. Хоць канал Наталлі вядзецца на рускай мове, яе кантэнт будзе зразумелы беларусам, бо яны таксама размаўляюць па-руску. Белорусы, проверка связи. Поставьте лайк, напишите комментарий. Подписываться не обязательно, если тема квестов вам не интересна. Наталля будзе дзяліцца тут на сваім акаунце ўражаннямі пра навучанне і распавядаць, як становіцца рэжысёрам. Больш падрабязна з яе гісторыяй можна пазнаёміцца ў тэлеграм-канале.